Графік «Педагог-мастак» да 90-годзя з дня нараджэння Уладзіміра Стэльмашонка ў сталічнай галерэі выстава беларускага майстра. Ад ранніх твораў у рэалістычнай манеры, хрэстаматыйных манументальных палотнаў да графічных замалёвак алоўкам. Галоўныя праспекты, цырк, палац прафсаюзаў – гэта эксклюзіўная калекцыя аднаўлення Мінска пасля вайны. Свае фотаграфічнай дакладнасці нагадвае Інстаграм 50-х гадоў. Он эти работы выполнял тогда, когда приезжал из Ленинграда во время учебы, на время каникул возвращался в Минск. И это был конец 40-х, самое начало 50-х годов. И поскольку он был человеком, который никогда не расставался с карандашом и с бумагой, он все, что видел, он фиксировал. Акрамя картин представлены архивные семейные фотоздымки мастака.